Будова зямной кары і рэльеф Афрыкі. Вітаю, сябры! Сёння мы з вамі дазнаемся, як утварыўся афрыканскі мацярык. Чаму Афрыка на фізічнай карце пераважна жоўта-карычневая? Якія багацці хаваюцца ў нетрах афрыканскай зямлі? Адкуль родам Афрыка? Амаль уся Афрыка некалі была часткай старажытнага суперкантынента Гандвана. 180 мільёнаў гадоў таму Гандвана пачала распадацца на асобныя масівы сушы. Яны драбніліся і ўсё больш аддаляліся адзін ад аднаго. 100 мільёнаў гадоў таму Афрыка аддзялілася ад Паўднёвай Амерыкі і паміж імі пачаў утварацца Атлантычны акіян. Яшчэ больш складаная гісторыя ў вострава Мадагаскар. 180 мільёнаў гадоў таму Мадагаскар разам з Індыяй і Аўстраліяй аддзяліўся ад Афрыкі, а 90 мільёнаў гадоў таму адарваўся ад Індыі і паступова рушыў у бок Афрыкі, каб урэшце спыніцца ля яе ўсходняга ўзбярэжжа. Афрыка амаль цалкам размешчаная на афрыканскай літасфернай пліце. Яна ўключае мацерыковую кару Афрыкі і акіянічную кару на дне Атлантычнага і Індыйскага акіянаў. Часам асобна вылучаюць мадагаскарскую літасферную пліту, але рухаюцца гэтыя дзве пліты разам, таму Мадагаскар часцей таксама ўключаюць у межы афрыканскай літасфернай пліты. Будова зямной кары. Афрыка адрозніваецца ад іншых кантынентаў больш простай будовай кары. У аснове мацерыка ляжыць старажытная афрыканская платформа. Яе асадкавы чахол нераўнамерны. Найбольшы яго слой фарміруе сахарскую пліту на поўначы Афрыкі. Шмат у якіх месцах фундамент платформы выходзіць на паверхню ў выглядзе шчытоў. Асабліва вялікія плошчы яны займаюць на ўсходзе і поўдні Афрыкі. Тут сфарміраваўся паўднёва-афрыканскі шчыт. З поўдня і поўначы да афрыканскай платформы прымыкаюць складкаватыя вобласці рознага ўзросту. На поўдні Афрыкі размяшчаецца вобласць старажытнай складкавасці з Капскімі гарамі і гарамі Дракенсберг, альбо Цмокавымі гарамі. А на паўночным захадзе месціцца вобласць больш маладой альпійскай складкавасці. З атласкімі гарамі тэктанічныя працэсы працягваюцца тут і цяпер, таму ў атласкіх гарах нярэдка здараюцца землятрусы. Сучасныя тэктанічныя працэсы. Афрыканская пліта не стаіць на месцы. Яна рухаецца з хуткасцю 2 сантыметры за год. Гэта значыць, што праз некалькі мільёнаў гадоў Гібралтарскі праліў можа знікнуць. Але гэта не ўсе змены, якія чакаюць афрыканскі кантынент. Афрыка раскалываецца. Частка кантынента знаходзіцца на мяжы руху тэктанічных пліт. На ўсходзе Афрыкі ўтварыўся самы вялікі на сушы ў свеце разлом зямной кары. Ён выцягнуўся амаль на 7000 кіламетраў. Менавіта тут найчасцей праяўляецца сейсмічная і вулканічная актыўнасць. Гэта месца называецца Вялікай рыфтавай далінай альбо ўсходне-афрыканскай рыфтавай зонай. Рыфт – гэта лінейна выцягнуты разлом, які ўтвараецца падчас расцяжэння зямной кары. Ва ўсходняй афрыканскай рыфтавай зоне ад афрыканскай літасфернай пліты аддзяляецца самалійская. Гэта адбываецца з хуткасцю 6-7 мм за год. Паводле прагнозаў, праз 10 мільёнаў гадоў усходняя частка Афрыкі адколецца цалкам. Гэта можа прывесці да ўтварэння новага кантынента і новага акіяна.
Нешта падобнае адбылося 25 мільёнаў гадоў таму, калі ад афрыканскай пліты адкалолася аравійская пліта, якая цяпер адпавядае аравійскаму паўвостраву. На месцы расколу тады ўзнікла Чырвонае мора. Трэшчыны ў межах усходнеафрыканскай рыфтавай даліны таксама запоўненыя вадой. Тут знаходзяцца вялікія афрыканскія азёры. Сярод іх Танганьіка, другое возера па глыбіні ў свеце, а таксама велізарная Ньяса. У тутэйшую расселіну падаюць воды ракі Замбезі, утвараючы адзін з самых магутных і прыгожых вадаспадаў свету – вадаспад Вікторыя. Сведчаннем таго, што пліты працягваюць разыходзіцца, стала гіганцкая, даўжынёй 56 кіламетраў, трэшчына ў зямлі. Гэта адбылося ў даліне Афар у Эфіопіі. Афрыка – мацярык узвышшаў і пласкагор'яў. Калі мы зірнём на фізічную карту Афрыкі, то заўважым, што ў яе рэльефе пераважаюць узвышшы і пласкагор'і. Менавіта яны пазначаныя на карце жоўтым і карычневым колерамі. Высокіх гор у Афрыцы няшмат, а нізіны займаюць зусім невялікія тэрыторыі на ўзбярэжжах. Таму Афрыка ўваходзіць у тройку самых высокіх кантынентаў. Яе сярэдняя абсалютная вышыня 750 метраў над узроўнем мора. Рэльеф афрыканскага мацерыка цесна звязаны з будовай зямной кары і гісторыяй геалагічнага развіцця. Мільёны гадоў афрыканская суша разбуралася пад уздзеяннем выветрывання, сілаў вады і ветру. Старажытныя горы руйнаваліся, упадзіны запаўняліся кантынентальнымі і марскімі адкладамі, таму рэльеф выроўніваўся. Паводле вышыні над узроўнем мора мацярык падзяляюць на нізкую Афрыку з вышынямі да 1000 метраў, гэта поўнач і паўночны ўсход, і высокую Афрыку, поўдзень і паўднёвы ўсход кантынента. На сахарскай пліце на поўначы Афрыкі размешчаныя раўніны пустыні Сахара. Гэта самая вялікая пустыня на планеце. Яна працягнулася на 5000 кіламетраў з захаду на ўсход і на 2000 кіламетраў з поўначы на поўдзень. У яе складзе пераважваюць камяністыя і галечнікавыя пустыні на ўзвышаных участках. У паніжэннях і ўпадзінах размяшчаюцца гліністыя альбо пясчаныя пустыні. Для пясчаных пустынь характэрныя дзюны альбо выдмы, пясчаныя пагоркі, якія могуць дасягаць вышыні 300 метраў, напрыклад, у Лівійскай пустыні. У Сахары, у месцах выхаду крышталічнага падмурка платформы, утварыліся глыбавыя нагор'і Ахагар і Цыбесці. Там жа, дзе платформа прагнулася, размясцілася катлавіна Конга, моцна забалочаная, зрэзаная рачнымі далінамі. На шчытах старажытнай платформы на ўсходзе мацерыка утварылася самая узвышаная яго частка ўсходнеафрыканскае пласкагор'е. Гэта самая актыўная тэктанічная зона. Менавіта тут знаходзіцца вялікая рыфтавая даліна, на ўскрайках якой сфарміраваўся горны масіў Рувензоры і найвышэйшыя пункты мацерыка – вулкан Кіліманджара вышынёй 5895 метраў і гара Кенія. Дарэчы, на самым спякотным кантыненце свету ўсё ж такі ёсць снег, амаль на экватары, і ляжыць ён якраз на макаўках гэтых гор. Так што, калі ў вас пытаюць, дзе жыве афрыканскі Дзед Мароз, вы ведаеце, што адказаць. У цэнтры ўсходнеафрыканскага пласкагор'я размешчаны гіганцкі кратар патухлага вулкана Нгорангора дыяметрам 21 кіламетр і глыбінёй 610 метраў. Ён утварыўся 3 мільёны гадоў таму. Цяпер гэта месца з'яўляецца запаведнікам. Тут стварыліся ўнікальныя ўмовы для многіх відаў жывёл.
Агулам іх тут жыве каля 25 тысяч. Асабліва шмат тут капытных, зебраў, буйвалаў, антылопаў. Трапляюцца тут і насарогі, і нават бегемоты, а таксама львы, леапарды, сервалы. Ва ўсходняй частцы Афрыкі знаходзіцца Эфіопскае нагор'е. Яго называюць дахам Афрыкі, бо гэта самая вялікая непарыўная ўзвышанасць на кантыненце. Але сярод горных масіваў і вулканаў тут трапляюцца і глыбокія ўпадзіны. Адна з іх даліна Афар, самае нізкае месца ў Афрыцы і адно з самых спякотных месцаў на зямлі. Тут знаходзіцца ўпадзіна возера Асаль, размешчаная на 150 метраў ніжэй за ўзровень мора. На поўдні Афрыкі у атачэнні ўзвышшаў і пласкагор'яў знаходзяцца раўнінныя пустыні Калахары, самай спякотнай пустыні Афрыкі, знакамітай сваімі чырвонымі пяскамі. Паўночная і паўднёвая ўскрайкі мацерыка занятыя гарамі. На поўдні гэта старажытныя паўразбураныя глыбавыя Капскія горы. На паўднёвым усходзе таксама старажытныя глыбавыя горы Дракенсберг альбо Цмокавыя горы. Гэта дэфармаваны край афрыканскай платформы. На паўночным захадзе маладзейшыя, складкавата-глыбавыя Атласкія горы. Старажытныя грэкі і рымляне верылі, што Атласкія горы – гэта магутны тытан Атлас альбо Атлант, які трымае на сваіх плячах небасхіл. Ён адмовіўся прытуліць у сваім садзе героя Персея і за гэта атрымаў пакаранне. Ён быў ператвораны ў камень. Яго рукі і плечы сталі скаламі, цела высокай гарой, а галава вяршыняй гары. Чым багатыя афрыканскія нетры? Афрыка багатая на разнастайныя карысныя выкапні. Іх размяшчэнне звязанае з будовай і гісторыяй развіцця зямной кары. Там, дзе ўчасткі платформы паніжаліся, пагружаліся пад ваду, адклаліся асадкавыя пароды. Там утварыліся асадкавыя карысныя выкапні. Яны засяроджаныя ў нізкай Афрыцы, у межах сахарскай пліты на поўначы і на захадзе, на ўзбярэжжы і шэльфе Гвінейскага заліва. Тут знойдзеныя вялікія запасы нафты і прыроднага газу. На паўночных берагах сканцэнтраваныя радовішчы фасфарытаў. Апроч таго, у гарах Атлас здабываюць свінцова-цынкавыя руды, а на берагах Гвінейскага заліва алюмініевыя баксіты. У высокай Афрыцы на шчытах афрыканскай платформы адкрылі багатыя радовішчы жалезных, храмітавых, марганцавых і медных руд. Афрыканскі медны пояс ля падножжа ўсходнеафрыканскага пласкагор'я уключае не толькі медзь, але і волава, вальфрам, кобальт, золата. Таксама былі знойдзеныя запасы урану, плаціны, срэбра. З нярудных выкапняў найбольшае значэнне маюць графіт і фасфарыты. У месцах, дзе вывяргаліся вулканы, былі адкрытыя вялікія радовішчы алмазаў. Яны ўтварыліся на поўдні Афрыкі. Тут быў знойдзены самы вялікі ў свеце алмаз. Ён важыў 621 грам. Яго назвалі Кулінан альбо зорка Афрыкі. Пазней яго раскалолі на некалькі частак. Самая вялікая з іх упрыгожвае скіпетр брытанскіх каралёў. Запамінаем. Афрыка – аскепак старажытнай Гандваны. Большая частка Афрыкі размешчаная на афрыканскай літасфернай пліце. У аснове мацерыка ляжыць старажытная афрыканская платформа, якая на поўначы складаецца пераважна з пліт, а на поўдні пераважна са шчытоў.
На ўскрайках мацерыка з поўдня і з поўначы да платформы прымыкаюць складкаватыя вобласці, горныя сістэмы, якія ўтварыліся ў розныя часы. У Афрыцы знаходзіцца найбуйнейшая на сушы зона разломаў, усходнеафрыканская рыфтавая зона з вялікай сейсмічнай і вулканічнай актыўнасцю. У рэльефе Афрыкі пераважваюць узвышшы і пласкагор'і, нізін мала. У Афрыцы знаходзіцца самая вялікая пустыня свету Сахара. Афрыка багатая на розныя карысныя выкапні. У высокай Афрыцы ёсць паклады металаў, а ў нізкай радовішчы нафты і газу.